Самыя лепшыя словы ва ўсім свеце – гэта мама, маці, матуля. У розных краінах свету яны гучаць па-рознаму, але з нейкай цеплынёю і пяшчотаю. Маці дала нам жыццё, радавалася нашай першай усмешцы, радавалася першым нясмелым крокам, а пацалунак матулі лячыў лепей за ўсякія лекі. Матчына калыханка – гэта пранікнёная сімфонія любові, прасякнутая сонцам. З яе, нібы з чысцюткай кранічкі, пачынаецца ўсё самае лепшае, што ёсць у чалавеку. Гэта выток святога пачуцця, адданасці да сваёй радзімы, якую мы называем маці. Мы ведаем матчын голас, які не пераблытаеш ні з чым. Ён журчыць, нібыта ручаёк, хочацца да яго прытуліцца і доўга слухаць, не кранаючыся з месца. У матулі руплівыя, старанныя, працавітыя рукі, якія прыбяруць у хаце, прыгатуюць ежу, прылашчаць нас. А вочы, ні ў кога няма такіх дзівосных і прыгожых вачэй. У радасныя моманты жыцця яны блішчаць, нібыта алмазы. А сэрца матулі, у ім ніколі не пагасне любоў, яно ні да чаго і ні да каго не застанецца абыякавым. У народзе ёсць такое апавяданне «Матчына сэрца». Кажуць, яно пайшло з французскага фальклору, але я вось думаю, што яно належыць усім людзям, усяму чалавецтву. Малады, закаханы юнак вельмі любіў сваю каханую, і ўсё, што б яна не загадвала, ён усё рабіў. Аднойчы яна загадала прынесці яму матчына сэрца. Вось ён ідзе і нясе яго ў руках, і раптам спатыкаецца, падае і чуе голас: «Што, сынок, баліць, вельмі баліць!» Пра маці можна гаварыць бясконца. І пакуль будзе жыць маці, пакуль нас будзе сустракаць яе ласкавая усмешка, і пакуль у дні поспеху і страт мы можам сказаць ласкавае слова «мама», мы заўсёды будзем сябе адчуваць маладымі, дужымі, упэўненымі ў заўтрашнім дні. І пакуль будзе жыць маці, тым ярчэй будзе гарэць наша сэрца. Дык любіце, шануйце, паважайце сваіх матуль. І не гора, а радасць, і кветкі, і сваю любоў дарыце ім.